Белорусский наш лицей, мы тебя уславляем, дух любови и свободы, хай крыляет тут завсёды. Самое выбытное тут это наставники. Все. Тут больше ничего такого цікавого немає, кроме наставників. А яшчэ тут няма афіцыйнага стыля ў адзенні, і гэта ўвогуле цудоўна. Самое лепшае гэта піць гарбату на занятках. Все. Цешуся, што вось існуе ліцэй, што ёсць магчымасць развіваць беларускую мову, і каб яна была не нейкай незвычайнай рэчу, а звычайнай рэчу ў Беларусі. Моладзь у Беларусі, як бы там ни было, расце разумная, таленавітая, вось, і моладзь разбярэцца, што добра, што кепска, і ніякай прапагандай, ніякай лухтой яе, я думаю, не збіць са шляху. Специалисты,